Книга Йова, раздел 17. Дух мой сослабеў, дні мае пагаслыя, і застаецца мне толькі магіла. Хіба не кпіны акружаюць мяне, і не ў горачы хіба патанае вока маё. Дай заклад за мяне перад табою, і хто ж іншы ў знак парукі стукне мяне па руцэ. Сэрца іх аддаліў ты ад разумення, таму яны не ўзвысяцца. Абяцае блізкіх як здабычу, але вочы сыноў яго змарнеюць. Ён паставіў мяне ў прымаўку народа, і каб плявалі мне ў твар. Пацямнела ад горачы вока маё, і члены цела майго сталіся нібы цень. Справядлівыя аслупянеюць, бачачы гэта, і бязгрэшны раззлуецца на бязбожніка. І справядлівы будзе трымацца дарогі сваёй, а чысты дадасць моц рукам. Дык навярніцеся ўсе вы і прыходзьце, але я не знайду між вамі нікога разумнага. Дні мае прамінулі, думкі мае і памкненні сэрца майго расцерушыліся. Ператварылі яны ноч у дзень, ды зноў пасля цемры спяшаецца святло. Калі датрываю, то апраметнае дом мой, у цемры паслаў я ложак мой. Сказаў я гнялізні: ты, бацька мой, маці мая і сястра мая чарвям. Дык дзе ж цяпер мая надзея, і хто бачыць цярплівасць маю? У апраметную, найглыбейшую сыдуць усе справы мае, і ці будзе мне адразу супачынак у парахне?